Як дрэннае шоу сапсавала настрой хакейнаму Дынама. Перфекцыйны дэбют Протаса у НХЛ. І што мусіць зрабіць Віктор Ганчаренко, каб сапраўды палепшыць беларускі футбол? Сёння аглядаем навіны спорта з Геннадзем Туміловічам. Даглядзіце гэты відос да канца, бо там будзе навіна, якая давела легендарнага футболіста проста да экстаза. Это не новость, это шедевр. Гэта ютуб-канал Часнок, меня зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Так, хакейны Дынама згуляла першы матч другога кола Кубка Гагарына супраць Акбарса. Ну, вы ведаеце, хто павінен быў натхняць гэтую каманду перамагаць. Посмотрите по правую руку от Александра Григорьевича. Шпиц Умка! Канешне, той самы Шпіц. Ён сядзеў на асобным месцы, не самым танным, і спакойненька сабе натхняў каманду. Але нешта ў гэты раз пайшло не так. Дынама прайграла 1-2. Хаця што там той Акбарс абыгрываць? Яны вон ледзь на каньках стаяць. І ў беларускім трэці ўжо з'явілася тэорыя, чаму ўсё так адбылося, чаму Дынама не перамагло. Уся справа аказваецца ў прадматчавым шоу. Ведаеце, увогуле ў Дынама сапраўды умеюць зрабіць якаснае шоу. На адкрыццё сезона, напрыклад, запрасілі ўнука Владзіміра Мулявіна, які выканаў такі вось трэк, і выглядала гэта крута. Але што было зараз? Што пайшло не так? І што так абурыла беларусаў? Давайте паглядзім кавалак таго самага шоу. Так, ну, давайте тут крыху музычнай аналітыкі вам дам. Тут удзельніца найпрэстыжнейшага міжнароднага конкурса інтэрбачання, дзе нават шаман не захацеў выступаць. Наста Краўченка выконвае ці то кавер, ці то трыб'ют на трэк Кірыла Слукі «Белоруссия». И назвал тебя любимая, любимая Белоруссия. Ведаеце, мне і дагэтуль падаецца, што той трэк 2003 года даволі вайбовы. Гэта планы Менска нулявых, нібы адпраўляюць цябе ў дзяцінства. Калі ты з Воршы прыехаў на экскурсію ў Менск і ўжо наведаўся музей, і зараз пойдзеш у Макдональдс на Кастрычніцкай, траціць усе бацькоўскія грошы. Але гэтая новая варыяцыя Насты Краўченкі. Ну, такое. Добра, давайте так. Я звярнуўся да адмысловага музычнага эксперта, які паслухаў гэтую песню і ўжо гатовы даць свой вердыкт. У беларускай эстрады традыцыйна вельмі складаныя адносіны з фанетыкай. Можна ўзгадаць хіт бульбадэнсу, якім ёсць радкі «Але жыве Макей», і ты не разумееш спачатку, ці то Макей зноў жывы, ці то мы ўсе жывем Акей. Блин, Саш, прабач, тут пауза, бо гэты кавалак песні хачу сапраўды асобна вам паказаць. А яшчэ ў той песні засвяціліся гульцы Батэ. Памятаем гэты момант? Так, все, добра, Саш, калі ласка, працягвай. Магчыма, гэта рэверанс у бок расейцаў, якія будуць пляскаць у талоне і скажуць: вось, глядзіце, а вы нас хейціце ў трэці, тут і беларусы самі спяваюць пра Беларусію. Спроба уседзець на двух стулах, але я б не ўспрымаў гэта трэш сур'ёз. Дарэчы, абавязкова падпісвайцеся на канал Сашы Чарнухі, Міністэрства сепультуры. Там самы якасны контент пра беларускую музыку. І я тут згодны з гэтай думкай, што зноў расейцаў з'явіцца нагода казаць і пісаць Беларусія. Ну, то бок раней у іх была гэтая імба, што вось песняры шпелі «Моладасць моя Беларусія», яны часта на гэты трэк спасылаюцца. Нібы гэта не песня, а нейкі нарматыўны акт сучаснай Беларусі. А тут будуць казаць, што вось глядзелі хакей, там Беларусь таксама называюць Беларусія. Камон, ну. Але рэакцыя ў тым самым трэці сапраўды была вельмі яркай ад беларусаў. Пела она «Стыдно нам». Извините, конечно, но я не хотела на славянский базар. Плохое предматчевое шоу. Демотивировала арену в самом начале с этой песней. Да, зато цены на билеты. Она поет «Беларусь и я». Дарэчы, шмат хто намагаўся даказаць, што сапраўды Краўченко пела «Беларусь и я». Верым? Март же нагнул за повышение в стоимости билетов, поэтому и бюджетный вариант. Карацей, як вам шоу на Мінск-арэне? І ці сапраўды яно так сапсавала матч? Пишите ў каментарах, а мы ідзем далей. Бо далее у нас вельмі крутая навіна. Ля Протас афіцыйна дэбютаваў у НХЛ і згуляў у адной тройцы са сваім старэйшым братам Алексеем. Трэцім у іх звене атакі быў Александр Авечкін. Цытата Іллі Протаса. Яшчэ калі толькі прыехаў ён, Авечкін сказаў, маўляў, першая гульня бывае толькі раз у жыцці, проста працуе, атрымлівае асалоду. Непасрэдна перад пачаткам матча ў калідоры ён параіў не перажываць, проста гуляць у сваю гульню, і тады ўсё будзе добра. Было прыемна атрымаць навучанне ад такога чалавека, а пачаць матч у адной тройцы з ім, так і тым болей.
больш. І менавіта Ілля стаяў на стартавым укідванні шайбы. Ну, гэта сапраўды статусна. Таксама у хлопца было выдаленне на 2 хвіліны, але галоўнае адбылося ў трэцім перыядзе. Менавіта браты Протасы аформілі асісты, калі Коул Хадсон афармляў апошнюю 4-ю шайбу. Пагадзіцеся, вельмі прыгожы момант. Такім чынам Ілля Протас стаў першым беларусам, які зарабіў выніковы бал у першым сваім матчы ў НХЛ. Сапраўды, гэта той дэбют, аб якім можна толькі марыць. Ну і адзначаем, што гэта чарговыя браты ў беларускім спорце, працягваюць традыцыі. Геннадзь Туміловіч, дарэчы, падрыхтаваў свой топ братоў, якія сталі вядомымі спартсменамі. Думаю, што гэта топ самых прикольных братоў. Костицыны все-таки в НХЛ, не в чемпионате в Беларуси играли. Старшего не так знаю, мелкий, прикольный. И поржать, и побухать. В отпуске только пару раз пересекались. Веселый малый. Ну а из футбольных, конечно, это в первую очередь Цыгалка и Маковские, которые в принципе, даже не в принципе, а просто просрали про свой талант. А могли бы. Дарэчы, пра братоў Макоўскіх не так даўно ўзгадвалі ў даволі сумным кантэксце. У мінулым годзе Міхаіл Макоўскі правёў аж на 8 месяцаў у ЛТП. Калі не ведаеце, што гэта, пішыце ў каментах, вам хутка растлумачаць. Але трапляецца туды, падаецца, толькі з адной нагоды. То, что Мишка был в ЛТП, честно, даже узнал только после выхода, и то не от него, и не от брата, хотя мы с Вовкой постоянно общаемся. Алкоголь зло, это болезнь, которую так же, как и любую другую, надо лечить. Ты выбираешь, или ты унылое говно, как я, 15 лет не пивший, или забор, ЛТП, дальше уже турма. Один совет, просто завязывать. Урок был хороший, все претензии надо предъявлять к себе, а не к окружающим. Таму не ўжывайце алкаголь, лепей ўжывайце дадатак трыбуны. Там заўсёды ідзе паляпшэнне сервісу. І сачыць як за навінамі беларускага спорта, так і за футбольнымі матчамі стала яшчэ прасцей. Вы дакладна нічога не прапусціце. Пасылка, вядома, будзе ў апісанні да гэтага відоса. А ў нас тым часам Карлос Салас знайшоў новую працу. Гешпанскі трэнер узначаліў Хувентуд Таремалінас. Господі, гэта гешпанскі Д3. Незразумела толькі, чаму на прэзентацыі Карлос Салас выглядаў такім напружным. Можа праз тое, што каманда гэтая можа вылецець у Д4. Паганенне з трэнерам падпісалі да канца сезона. Відаць, як і ў зборнай Беларусі, ён крызісны менеджер. І гэта добрая нагода ўвогуле парэфлексаваць, што за трэнер кіраваў зборнай Беларусі столькі часу і які ў яго ўзровень. Ну, самы час. Я добра памятаю, што на той момант мне гісторыя з Саласам хутчэй падабалася. Мачарэнка тады быў недаступны, а іншых варыянтаў нібыта і не было. Затое усмешлівы іншаземец створыць добры настрой у распранальні. Создать атмосферу в раздевалку? Слушай, пригласите Comedy Club, создавайте. Из интервью футболистов что? Слышали про футбол что-то? Я нет, я слышал, какой он позитивный. Блядь, да ебать, мы сейчас позитивных найдем вам пачку. Но это только нас, белорусов, могут так долго иметь. І люди такія работаць. Ну добра, давайте пяройдзем да сучаснасці. У нас ужо трэніруе Віктор Гончаренко. Вось ён, дарэчы, кажа: трэба і нам, трэнерам, і вам, журналістам, упэўніваць, што мы ў беларускім футболе нешта можам зрабіць. Просты прыклад. Нашыя футбалісты бягуць з такой жа хуткасцю, што і вядучыя футбалісты еўрапейскага і сусветнага ўзроўню. Яны таксама добра ўмеюць працаваць з мячом. Яны гэтак жа добра навучаны тактычна. Галоўнае не ўбіваць сабе ў галаву, што мы чагосьці не можам. Всё па справе. Але вельмі круто і істотна таксама, што Гончаренко пры гэтым нешта і робіць. І падымае тэмы, такія як адсутнасць нармальных збораў для беларускіх клубаў, і Лісаковічу каманду шукаў. І з гульцамі, якія толькі падыходзяць да ўзроўню зборнай, ён таксама падтрымлівае кантакт. Ну, прынамсі так кажуць. Але ці гэта ўсё, што Гончаренко можа зрабіць на сваёй пасадзе? Первое, с чего он должен начать, чтобы поставить себя. Он это может, блядь. Это именно сразу закрыть сжечь эти черные списки. Просто, вот не знаю, у него есть пока доступ везде. И ты тренер национальной сборной. Блядь, иди, стучись во все двери. Убеди, блядь, не могут такие футболисты, как Стасевич, не играть. Батэ, вместе же играли. Ты нормально воспринимаешь ситуацию, Виктор? Наверное же нет.
Просто иди, есть Дима, Витя, постучись, скажи, что это полная херня, ты можешь добиваться. Вау. І тут цікавий момент, а ці ўвогуле будуць успрымаць Гончаренко, калі ён прыйдзе да умоўнага Віктора ці Дмітрия Лукашенко, і вось з таким вось пытаннем. Но если у нас еще, кроме Вити, кто-то хочет развития футбола, то его будут воспринимать. Плюс он умеет себя поставить так, что его будут воспринимать и будут слушать, и делать так, как он говорит. Плюс человек, который не несет херни, пурги, блядь, как я, например. Солидность в поведении, солидность в футболе, в жизни. Доступно, четко все объясняет то, что он хочет, для чего это нужно. Я думаю, просто идти, стучаться в высокие кабинеты и вопросы. Он в состоянии решить все эти негативные моменты и их убрать. Будзе вельмі цікава, калі малодшыя Лукашэнкі будуць выпраўляць тое, што нарабіў Кавальчук во імя старэйшага Лукашэнкі. Гэта якая моцная іронія. У нас тренер, это, знаешь, отношение вот этой верхушки всей, наемный рабочий. Но я считаю, что все-таки здесь Виктор тот человек, который сможет себя, заставит себя уважать в первую очередь. Есть один тренер сборной, есть окружение. Также есть тренеры и руководители клубов высшей лиги, которые полностью его поддерживают, ему доверяют и к нему прислушиваются. Ну так вот, объединитесь, заговорите, блядь. Хватит языки в жопу прятать, блядь. Все равно этим мудозвонам в конце концов конец-то придет. Ну вы выходите из этой ситуации сейчас, потом поздно. Ну ладно, сейчас скажете, а, в Израиле легко говорить. Да нелегко, если бы душа не болела, вообще бы мне насрать был бы. Насрать на белорусский футбол и все, что с ним связано. Ну, сука, рекламирую только я вас один. Карацей, як думаеце, ці магчыма ўвогуле такое, што Гончаренко неяк аб'яднае ўсіх трэнераў і вось гэтая банда здолее скасаваць чорныя спісы і іншы ідэатызм беларускага футбола, які туды прынеслі людзі вось з розных кабінетаў. Я ўжо ні ва што не веру, але было б круто, вядома. Так, давайте скончым пазітывам, як вы любіце. Зараз уявіце, што мы ўсе ў дурке і чытаем навіны. Міністр спорта Беларусі Сергей Кавальчук курыруе супрацоўніцтва Беларусі з Чукоткай. Які бред. Вы уяўляеце сабе маштабы. Я не ведаю, як гэта тлумачыць усё. Але я дакладна ведаў, што трэба проста паказаць гэтую навіну Геннадзю. Лепей пра гэта не скажа, мабыць, ніхто. Это не новость, это шедевр. Сережа, Чукотка ждет. Пожалуйста, езжай туда быстрее, первым рейсом. Курировать не надо, едешь туда просто навсегда. Кто там наше первое лицо государства? Готов признать ради такого случая выборы 2020 года действительными. Вместе с теми процентов, так, 12 населения страны, хер с ним, президенты, если ты отправишь Серегу на Чукотку, только не в Якутск, а туда подальше, где на оленях километров 500. Давай туда, я тебе экипировку вышлю даже. Теперь представьте тот маразм, блядь, в котором вы там находитесь. Министр спорта, блядь, который, блядь, в этом спорте, блядь, не бум-бум. Сука, сейчас Чукотку курировать будет. Вы представляете бразды правления какие? Карацей, я спадзяюся, што гэтая навіна падняла настрой і вам, і што міністр Кавальчук сапраўды адправіцца ў Чукотку, і там яму так спадабаецца, што вяртацца ён ужо не захоча. А вам дзякуй вялікі за прагляд. Каментары, лайкі, падпіскі, гэта ўсё нам вельмі добра дапамагае. Будзем разам чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.